жадае. Прыйдзі да святлога дня святло, дзецям прыйдзі, і няхай будзе радасць. Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы цябе чакаем. Прыйдзі, як новага дня святло, дзецям прыйдзі, і няхай будзе радасць. Духа Святога Твайго. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста, і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Па-рознаму ёсць гаворыцца пра Эўхарыстыю. І найлепшым такім словам, якое я бачыў, чытаў, гэта Эўхарыстыя, гэта сакрамент любові. І поэтому сапраўды прыходзім да Бога, які нас любіць усім сэрцам. Толькі наколькі я люблю Бога і наколькі я у сваім жыцці Бога стаўлю на першае месца. Гэтую святую імшу ксёндз Ян ахвяруе за Анастасію Паўда з нагоды дня народзінаў, просячы Божага благаслаўлення, здароўя і ўсіх Божых ласк. Я гэтую святую імшу ахвярую за Алену з нагоды дня народзінаў, з падзякай Пану Богу за дар жыцця, з просьбай аб Божым благаслаўленні. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу. А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару Нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты хочаш прабываць у сэрцах праведных і шчырых. Учыні, каб мы, дзякуючы Тваёй ласцы, сталі годным месцам Твайго прабывання. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, Які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Левіта. Пан прамовіў да Майсея і Аарона, кажучы: Калі чалавек мае на скуры цела свайго пухліну ці струп, ці белую пляму, з'явіцца на скуры цела ягоная язва праказа, то трэба прывесці яго да святара Аарона, ці да аднаго з сыноў ягоных, святароў. Гэта пракажоны чалавек, ён нячысты, і святар павінен абвясціць яго нячыстым, бо на галаве ягонай язва. І пракажоны, на якім ёсць гэта язва, павінен мець адзенне сваё разарванае, непакрытую галаву, заслоненую бараду, і павінен крычаць: «Нячысты, нячысты». Ён будзе нячысты ўвесь час, пакуль будзе на ім язва. Ён нячысты, будзе жыць асобна, і жыллё ягонае па-за лагерам. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Ты атуляеш мяне радасцю збаўлення. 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 Шчаслівы той, каму адпушчана беззаконне, і чый грэх замыты. Шчаслівы чалавек, якому Пан не залічыў віны, і ў душы якога няма падступу. Ты атуляеш мяне радасцю збаўлення. Я вызнаў Табе грэх мой і не хаваў сваёй віны. Я сказаў: «Вызнаю Пану мае беззаконні», і Ты зняў з мяне віну граху майго. Ты атуляеш мяне радасцю збаўлення. Весяліцеся ў Пану і радуйцеся, справядлівыя, усклікайце радасна, усе праведныя сэрцам. Ты атуляеш мяне радасцю збаўлення. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, ці ясце, ці п'яце, ці нешта робіце, усё рабіце на славу Божую. Не будзьце прычынай упадку ні для юдэяў, ні для грэкаў, ні для Касцёла Божага, як і я дагаджаю ўсім ва ўсім, не шукаючы сваёй карысці, але карысці многіх, каб яны былі збаўленыя. Наследуйце мяне, як і я наследую Хрыста. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Вялікі прарок паўстаў сярод нас, і Бог наведаў свой народ. Алілуя. Хвала Табе, Пане. У той час прыйшоў да Езуса пракажоны і, упаўшы на калені, прасіў яго: «Калі хочаш, можаш мяне ачысціць». Езус, злітаваўшыся над ім, працягнуў руку, дакрануўся да яго і сказаў яму: «Хачу, будзь ачышчаны». І адразу ж праказа сышла з яго, і ён стаў чыстым. Езус строга перасцярог яго і адразу адправіў, кажучы: «Глядзі, нікому нічога не кажы, але ідзі пакажыся святару і дай ахвяру за ачышчэнне сваё, як загадаў Майсей, для сведчання ім». Але ён, выйшаўшы, пачаў абвяшчаць і шмат расказваць пра падзею, так, што Езус не мог ужо адкрыта ўвайсці ў горад, але быў здалёк, у пустэльных мясцінах. І прыходзілі да яго адусюль. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сапраўды, сённяшняе Божае Слово кіруе нас да чым ёсць пракажа, што гэта нечыстасць. У сённяшнім свеце людзі ўжо мала хварэюць на гэтую хваробу, але, аднака, духовая хвароба пракажы, яна развіваецца і вельмі моцна укараняецца ў жыццё чалавечае. Чым ёсць духова пракажа? Грэх, наше зневаленне, якія нас аддаляюць ад Пана Бога, інакш загражняюць нашу душу. Але сёння не пра гэта да вас буду гаварыць. Але пасколькі сёння 14 лютага ёсць так званы Усемірны дзень святога Валянціна, то хачу некалькі слоў сказаць пра гэты дзень. У першай чарзе гістарычную рысу, з чаго паўстаў дзень святога Валянціна. Што за ён? Скажу на пачатак, што ў першых вяках гэта свята было паганскае. Яно базавана на паганізме. Чаму? Бо дакладна у цесарстве рымскім 15 лютага абходзілі свята Люперкаліо. Гэта назва такога бога, божка, якога сабе людзі стварылі. Божка любові, божка плоднасці, божка добра. Але дзень раней, 14 лютага, хлопцы і дзяўчата бралі картачкі, ну, ведаюць, што это былі картачкі, але штосьці падобнае, пісалі там свае імя і фамілію, і гэтыя картачкі хлопцы кідалі ў адзін кош, дзяўчатка ў другі. І адбываліся лёсаванне. Хто якую картачку выцягне, той з тым чалавекам будзе 15 лютага хадзіць. І вельмі часта з гэтага паўставалі якіясьці пары, і людзі пачыналі з сабой жыць. Вядома, як то ёсць у хрысціянстве, хрысціянства не ўсё адкідае, што паганства, што робіцца паганства, але пастанавіла гэта перарабіць пад свята таксама хрысціянскае. Папа рымскі пастанавіў, што добра было бы знайсці якога-небудзь святога блізка гэтага дня, каб яго уставіць у гэты дзень. І калі так трохі пашукаў, нашоў святога Валянціна. І не аднаго, некалькі. А дакладна на 14 лютага нашоў мучаніцтва таксама аднаго Валянціна. І пастанавіў, што гэта будзе свята называцца Валянцінкі. Але да чаго тут Валянціна прыклеіць да любві? Які спосаб? Пачытаў я трохі пра гэтага Валянціна і даведаўся так, што дакладна ў 270 годзе цэсар рымскі выдаў дэкрэт і забараніў людзям жаніцца, выходзіць замуж. Чаму? Таму што калі прыходзіў час вайны, калі хацеў сабраць войска, калі збіраў мужчын, мужчыны гаварылі: «Мы не пойдзем, маем сям'ю, дзяцей, не пойдзем ваяваць», не хацелі ісці. І цэсару гэта не спадабалася. Пастанавіў выдаць дэкрэт, што ў гэты год нельзя зусім жаніцца. І ў гэты спосаб набіраў у войска. Жыў тады пэвен святар, быў ён Валянцін. І пастанавіў ён, што будзе патаемна вянчаць сужэнскія пары. І, конечно, пра гэта даведаўся цэсар. Што зрабіў? Замучыў на смерць. І калі той уже амаль паміраў, адсёк яму голову. І поэтому сёння мы святкуем такое вось свята Валянтына, святого альбо дзень улюблёных, як гавораць у сябе. Што нам паказвае святы Валянцін у дачыненні да любові? Паказвае ў першай чарзе, што аб кожнай любові трэба старацца. Таксама паказвае што? Што ў першай чарзе дзень святого Валянціна — гэта не толькі тых людзей, хто толькі пазнаўся альбо закахаўся, альбо хтосьці мае якісь пачуцця, пачуццёвую цягу да кагосьці. Не. Святы Валянцін паказвае, што мы маем свае адносіны да чалавека. І ў гэтыя адносіны, ці бацька да дзяцей, ці дзяцей да бацькі, ці дзяцей да бацькоў, альбо да бабуль, да дзядуль, ці да нашых блізкіх, што мы маем столькі любові, сколькі ёсць людзей, сколькі месціцца у нас, у нашым асяроддзі. Мы кагосьці будзем любіць больш, кагосьці будзем любіць менш. Але гэта таксама называецца мае адносіны да блізкага чалавека, ці іначай моя любоў да гэтага чалавека у канкрэтны момант і ў канкрэтнае жыццё. Вельмі часта чалавек думае, што любоў — гэта пачуццё. І на гэтым трэцім этапе развою любові вельмі часта останавливается. Бо ёсць першы прыгожы этап, калі чалавек пазнае другого чалавека. Штосьці, гаворыць, мне ў ім прыпадабалася, штосьці мне пацягвае ў гэтым чалавеку. Альбо голас, альбо позірк, альбо прычоска якая-нибудь, альбо, не ведаю, як ён вымаўляецца, альбо які умее жарт рабіць. Это першае. Другі этап — это мы гэтым чалавекам восхищаемся, альбо заўрачэнне такое. Ён нас заўрачыў сваім позіркам. Мы не можем без яго жыць. Нам бы хацелася прабываць кожную вольную хвіліну з гэтым чалавекам. І цяпер тут прыходзіць этап пачуццяў. І на гэтых пачуццях вельмі часта чалавек останавливается і думае, што гэта сапраўдная любоў. І поэтому у свеце сённяшнім ёсць шмат разводаў. Бо на гэтым пачуцці мы можам пражыць ад месяца да 5 лет. Представьте, за 5 гадоў можна жыць на пачуццях і думаць, што гэта сапраўдная любоў. А святы Валянцін хоча сказаць, у чым праяўляецца святая любоў. Бо сапраўдная любоў праяўляецца ў прыязні з другім чалавекам. Бо прыяцель аб прыяцелю знае ўсё. Прыяцель пра прыяцеля нічога дрэннага не скажа, хоць ён гэта ведае, але будзе старацца дапамагчы свайму прыяцелю з гэтай бядоты, з гэтага зла, з гэтага граху выйсці на розныя спосабы. Бо прыяцель будзе любіць прыяцеля і за тое, што добрае, і за тое, што дрэннае. А пачуцця на гэта не дазваляе чалавеку. Бо пачуцця надзяюць, як мы гаворым, ружовыя акуляры. Пэвен адзін мой знаёмы святар, не жыве уже, калісьці я слухаў яго канферэнцыю, ён сказаў так, што прыйшлі да яго ў канцылярыю маладая пара. Говорит: «Бачу, гляжу на іх, не надаюцца тотально за себе. Недавно запозналіся, і они уже хочуць тут шлюб». Ну і поскольку ён пробовал их адмовіць, каб яны яшчэ цянулі гэты час, яны не хацелі, наконец, гаворыць, задаў я ім пытанне. Задаў пытанне гэтай дзяўчыне. Говорит: «Скажи, што табе падабаецца у тваім хлопцы, у тваім нарачоным?» А она говорит: «Як ён танцуе». І говорит: «Я сабе тады выябразіў. Яна захварэла, дзеці таксама маюць бягунку, і он пошел на стол і сам танцуе. І все, дапамагае, хоть нравится, бо ён гэта толькі умее рабіць, больш нічога». І вельмі часта мы так, людзі, нас штосьці пацягвае, але мы здаляка астаемся ад любові. Czyli у першай чарзе ў сённяшняе свята, якое ёсць таксама ўжо святам хрысціянскім і вельмі моцна, бо пацверджана смерцю мучаніцкай, для любові аддаў сваё жыццё святы Валянцін. Мужык мае запытаць у жонкі, жонка у мужыка, што нам зрабіць, каб яшчэ пабольш нашу любоў. Бо мы кожнага дня павінны ўзрастаць у любові, не быць на гэтым узроўні, да якога дасягнулі 20 гадоў таму назад. Чаму? Бо чым узрастае любоў? Што я пазнаю кагосьці, пазнаю ягоныя таксама дрэнныя стороны. І яго люблю таксама за гэтыя дрэнныя стороны, якія ён мае. Бо я паабяцаў, што буду любіць аж да канца апошніх сваіх дзён жыцця на зямлі. А затым, браты і сёстры, нашоў таксама любоў, пра якую гаворыць Касцёл. У сённяшняй Евангеліі мы прачыталі: прыйшоў да Езуса чалавек пракажаны і гаворыць: «Калі хочаш, можаш мяне ачысціць». І рэакцыя Езуса. Езус, злітаваўшыся над ім, злітаваўшыся, рэдкае слова, калі апісваецца так Езуса. Езус, злітаваўшыся над ім, працягнуў руку і дакрануўся і сказаў яму, тут напісана: «Хачу, будзь ачышчаны». А дакладна: «Хачу, няхай табе будзе так, як ты хочаш. Няхай табе здзейсніцца так, як ты хочаш. У што ты паверыў, няхай табе і будзе». А чым для нас з'яўляецца сапраўдная любоў? Сапраўды, у што мы паверылі? У сапраўдную любоў альбо ў любоў, якую паказваюць, напрыклад, па тэлебачанні? Яна прыгожая, але вядома, што яна недасягальная да нашых людскіх сэрцаў. Бо сэнс сапраўднай любові даў Езус Хрыстос. Сэнс сапраўднай любові даў Езус Хрыстос у сённяшняй Евангеліі, але таксама даў, калі аддаў сваё жыццё для нас. І нічога ўзамен не чакаючы. І ў гэтым, браты і сёстры, праяўляецца сапраўдная любоў. І пра гэта хацеў сказаць нам сёння, хочу сказаць святы Валянцін, што у любові сапраўднай, калі чалавек кагосьці кахае, то ўзамен нічога не чакае. Не чакае, што як я для кагосьці зраблю добро, то як я чакаю, што хтосьці для мяне зробіць добро, ну то гэта ўжо не любоў. Бо прыяцель для прыяцеля гатовы асвяціць, аддаць сваё жыццё, не чакаючы нічога. Так як Езус Хрыстос, наш прыяцель, аддаў жыццё для нас, каб мы сёння маглі таксама этой самой любовью дзяліцца з другімі, з бліжнімі, которые ёсць пасярод нас. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварэнца неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Дзякуючы Богу за Яго дабрыню, узнясём да Яго праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста нашыя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб усіх людзей ён давёў да святла Божай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны верна абаранялі даручанае ім вучэнне Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы, якія церпяць ад унутраных канфліктаў, каб знайшлі духоўныя сілы для дасягнення сапраўднага паяднання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія не прызнаюць Божых запаведзяў, каб яны распазналі ў іх мудрасць і любоў Айца, які іх любіць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто трапіў у алкагольную залежнасць, каб ім хапіла сілы распачаць новае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб мы умелі дзяліцца радасцю і спакоем, якімі нас адорвае Бог. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі Алены з нагоды дня народзінаў, з падзякай Пану Богу за дар жыцця, з просьбай аб Божым благаслаўленні і патрэбных ласках для яе і сям'і. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За Анастасію Балду з нагоды дня народзінаў, просячы Божага благаслаўлення, здароўя і ўсіх Божых ласкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, наш Стварыцель, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы былі годныя сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Просім Цябе, міласэрны Божа, няхай гэтая ахвяра нас ачысціць і адновіць, і забяспечыць вечную ўзнагароду тым, хто выконвае Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, Разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснай моцай Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць міласціўным. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богарадзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі Тваімі, са святым Арханёлам Міхалам, анёламі, святым Валянцінам, святым Цырылам і Методам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пільгрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Тваім адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, Ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакоіць дні нашыя, дапаможы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Агні стаіць маўчанне, Скрыня ў белай госціі, забяры маю цемну. Лет найцішэйшы, агні сваім маўчаннем, Скрыня ў белай госціі, забяры маю цемну. Агарні мяне, каб я ты стаўся хлебам. Агарні мяне, каб я ты стаўся хлебам. Паблагаславі, як хлеб падзялі, палічы па праўдзе, паблагаславі, як хлеб падзялі, палічы па праўдзе. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, Скрыня ў белай госціі, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, Скрыня ў белай госціі, забяры маю цемру. Молімся. Узмоцненыя дарам эўхарыстычным просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. На гэтым тыдні распачынаем перыяд Вялікага посту. 17 лютага серада папяльцовая. У гэты дзень благаславім попел, якім будзем пасыпленыя на знак перамены нашага жыцця, а таксама пагодзін. У гэты дзень абавязвае сціслы пост і ўстрыманне ад мясных страваў. Святыя імшы адбудуцца тройчы. У 8 гадзін раніцы, у 15 святая імша будзе адпраўлена за душы ў чысту церпячыя і а 19 гадзіне. Кожную пятніцу Вялікага посту вельмі сардэчна запрашаем на святую імшу у 19 гадзін, а пасля на набажэнства крыжовага шляху, якое павядуць суполкі нашай парафіі. 19 лютага, бліжэйшую пятніцу, Маці ў малітве, 26 Ружы ружанцовыя, 5 сакавіка суполка, якая моліцца за душы ў чысту церпячыя, 12 дзеці, 19 сакавіка суполка абароны жыцця, 26 сакавіка моладзь, 2 красавіка мужчыны нашай парафіі. Кожную нядзелю пасля святой імшы ў 10:30 будзем спяваць песні жалю. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце, у інтэнцыі нашай радзімы, у суботу і ў нядзелю ад 14 да 19 гадзін, іншыя дні ад 14 да 21. Звяртаемся з вялікай просьбай запісвацца на дзяжурства у панядзелак або на аўторак. Таксама у другую нядзелю Вялікага поста, а дакладна ад 28 лютага, у нашай парафіі адбудуцца рэкалекцыі трохднёвыя. Павядзе іх ксёндз Юрый Кулань, пробашч парафіі Божага Цела Кармеліта. Дзякуем сардэчна ўсім сем'ям, якія прымаюць нас падчас калядных адведзінаў. Дзякуем за ахвяраванні на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы, за адснежванне вакол капліцы і тых, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны. Памолімся за Алену і за Анастасію Палуда, а таксама за тых, хто нарадзіў і чакае дзяцей, за Агату, яе бацькоў і хросных з нагоды хросту. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Столькі было пра любоў, поэтому анекдот. Прыходзіць ксёндз у касцёл, видите, жанчына моліцца, але так плача, так падыходзіць, пытаецца, што сталася. А жанчына кажа: «Буду разводзіцца, бо мой муж іншую нашоў. Прыходжу учора з працы, бачу, чэк ляжыць на стале, а ў ім напісана, што купіў два алмазныя дыскі для якойсьці балгаркі». Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны, заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста.